неабачна, на свой рызык і страх, дзеля развагі, паднялі з небыцця над Еўропай нацызма развеяны прах. Ваяўнічыя позы з характэрнай звычкай крычаць, шэсці ў цемры з факеламі ў руках. Не разумееце, чые вочы рэваншам блішчаць? Дыпламаты маўчаць, кулямёты трашчаць. Зацемрылі розум, пеляною заслалі вочы, мары аб малочных рэках і кісельных берагах. Але гэты цягнік, незалежна ад часу прыбыцця, мае адзін канчатковы прыпынак, называецца крах. Далей толькі пешшу і на каленях. Гэтае і два наступныя пакаленні у саюзніцкіх каланізацыйных цісках. Прыгавор падпішуць на белай паперы лістах. А пад утапічнымі марамі пячатка рэальнасці, дзе два выдзяляюцца словы сорам і жах. Ніколі не пераможа ідэйны пластык сталь, загартаваную ў вяках. Будуць матляцца ашмёткі свастык на бліскучых пераможных штыках.